Гэты гадзіннік цяпер не проста экспанат, ён арт-аб'ект і крыніца рамантычнага натхнення. На стрэлках сэрца са стралой Амура. Гадзіннік выглядае як новы. Між тым выраблены ён аж у 1767 годзе па заказе аднаго з жыхароў Брэста. Напэўна, заможнага і закаханага. Любоўныя перажыванні гараджан мінулых стагоддзяў і ў іншых экспанатах выставы пад назвай «Варыяцыі на тэму кахання». А на музейным подворку з'явілася цэлае дрэва кахання. Мы посвящаем это дерево в первую очередь нашим музейным предметам и, конечно же, всем людям, которые жили в нашем городе, которые испытывали это чувство, и всем нашим влюбленным. В Бресте, и мы надеемся, что наш арт-объект вызовет неподдельный интерес в преддверии особо Нового года. И это такой своеобразный талисман, который обязательно, конечно же, принесет счастье. Счастье, благополучие, долголетие, бессмертие, вот такую вечную любовь. Акрамя любоўнага натхнення, экспанаты гэтага музея даюць магчымасць адчуць сапраўдны подых старога Брэста, перанесціся на машыне часу ў дамы брашчан мінулых стагоддзяў і ўявіць іх жыццё. Ну а ў закаханых, напэўна, з'явіцца новая традыцыя – загадваць жаданні пад дрэвам кахання.